6-й дзень навенны да слугі Божай Ванды Банішэўскай. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. З жыцця слугі Божай. 5 студзеня 1936 года у Вільні першы раз адведаў сястру Ванду арцыбіскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі. Размаўляў з ёю пра стыгматы, яе візіі і ўнутраннія перажыванні. 6 лютага 1936 года сястра пераехала ў Прыцюны, дзе была назначаная галоўнай настаяцельніцай, адказнай за мясцовую манаскую супольнасць. У ліпені сястра Ванда падрыхтавала 40 дзяцей да першай споведзі і камуніі святой. У Прыцюнах наведаў яе другі раз арцыбіскуп Рамуальд Ялбжыкоўскі. Там жа сястра адправіла ў лістападзе свае манаскія рэкалекцыі. У кастрычніку 1937 года сястра была асвабоджаная ад абавязкаў настаяцельніцы ў Прыцюнах. Вярнулася ў Вільню. 26 кастрычніка 1937 года адбылася трэцяя сустрэча сястры з арцыбіскупам, закончаная споведдзю сястры Ванды у арцыбіскупа Рамуальда. З успамінаў слугі Божай Ванды пра яе побыт у сталінскіх лагерах. Праз некалькі дзён уначы быў крык: «На літару Б! Збірайцеся!» Зноў былі допыты, на якіх я павінна была стаяць, але доўга не магла, дык села на падлогу. І тады начальнік ударыў мяне вельмі моцна нагою ў грудзі. Ажно з левага боку здзёр скуру да крыві. З носа таксама пацякла кроў. У выніку такога удару ў мяне з'явіўся вялікі гузак, які трэба было аперыраваць. Пасля выздараўлення я магла хадзіць па шпітальным пакоі і дапамагаць цяжкахворым. І магла разам з імі маліцца. Некаторыя тэксты малітваў я пачула ад рускіх манахіняў. Ведала таксама малітвы па-літоўску і па-нямецку, а жанчыны навучыліся ад мяне некаторых малітваў па-польску. Так міналі цяжкія дні ў шпіталі. Сярод нас была даносчыца, якую часта выклікалі нібыта на уколы або на нейкае абследаванне. Мяне таксама выклікалі чарговы раз. Санітарка мне дапамагла і, ведучы па сходах, ціхенька шапнула: «Як жа мне вас шкада, але вы сама вінавата. Чаму моліцеся ў голас? Гэта тая даносчыца, яе знарок пасылаюць у вашу камеру, каб падоўжыць вам тэрмін». Санітарка правяла мяне ў вялікі пакой, пасадзіла ў мяккі фатэль і сама выйшла. Адзін з начальнікаў пачаў задаваць мне пытанні і сам на іх адказваць. «Вы рыхтуеце на нас нейкія паперы», – казаў ён, «і падбухторваеце супраць нас вязняў. Мы ўсё ведаем. Вас будуць судзіць паўторна». Праз некалькі тыдняў начальнік выклікаў мяне і прачытаў мне новы вырак, па якім да былога
абапіраючыся на параграф 58, было дададзена: адзіночная камера, без права перапіскі. Калі я пачула гэты вырак, у маёй душы была нейкая пустка і трывога. Я не магла ні пра што думаць. Цяжка мне пісаць душэўныя пакуты. Бессонныя ночы, страшныя, доўгія, пры чырвоным святле. Гэты перыяд магу параўнаць з пеклам. Мучылася ў такім стане больш за год. Мучыў мяне голад, не хапала хлеба і вады. Была я здольная толькі вымавіць: «О Марыя, без граху, пачатая, маліся за мяне». Я шукала Пана Бога ў турэмных сценах і знайшла яго. Але да таго, як знайшла, я перажыла пакуты, якія не здольная апісаць. Божа, як цяжка жыць без Цябе. Разважанне. Дзякуючы сястры Вандзе ў лагеры адбылося некалькі навяртанняў. І не толькі сярод вязняў. Напрыклад, лекарка, якая слухала лёгкія ў хворай Ванды, раптам ціхенька папрасіла яе: «Памаліцеся за мяне і за маіх дзяцей». Але яшчэ большую радасць прынесла сястры навяртання жорсткага наглядчыка, які на пачатку спрычыніўся да таго, што сястру Ванду збілі да крыві. Можна толькі ўявіць, што яна перажыла, калі гэты чалавек калісьці напісаў ёй ліст і папрасіў яе прабачыць і адпісаць. А ўсё гэта адбывалася падчас побыту сястры ў лагеры. Праўда, у іх адносіны ўмяшалася пільная цэнзура, але ж галоўнае ўжо сталася. Чалавек паверыў. Малітва на заканчэнне праз заступніцтва слугі Божай Ванды Банішэўскай. Божа, які слугу сваю, сястру Ванду Банішэўскую з кангрэгацыі сясцёр ад анёлаў паклікаў весці ўтоенае жыццё і даў ёй асаблівую ласку ўдзелу ў муцы Твайго Сына і прынясення ў ахвяру свайго цярпення ў інтэнцыі святароў. Учыні, каб касцёл узнёс яе да хвалы алтара і атрымаў яе заступніцтва. Праз пасрэдніцтва слугі Божай Ванды ўдзялі мне ласку, аб якой пакорна прашу Цябе падчас гэтай навенны, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. На дадатак фрагмент з кнігі Ірыны Жарнасек «Лясная канвалія». Разам з іншымі сёстрамі Ванда была арыштаваная 11 красавіка 1950 года у Прыцюнах, што за 30 кіламетраў ад Вільні, за тое, што сёстры хавалі ў сваім доме ад НКВД ксяндза Антонія Зомбка. Вырак суда для Ванды Банішэўскай быў кароткі і жорсткі. 10 гадоў лагеру. Настане час, калі прадстаўнікі савецкай улады прачытаюць ёй дакумент пра тое, што яна была асуджана несправядліва. А пакуль для яе пацягнуліся доўгія дні, месяц, гады.
няволі. Пакараннем за малітву быў карцер. У лагеры сястры Вандзе давялося перажыць знявагі і пабою, хамскае абыходжанне і побыт у камеры з псіхічна цяжка хворымі людзьмі, карцеры з халоднай вадой і пацукамі, дзе яна знаходзілася ў адной бялізне, а нават электрычны шок. У выніку яна цяжка захварэла і трапіла ў турэмны шпіталь, дзе ў яе зноў з'явіліся стыгматы. Савецкія лекары не ведалі лякарства на яе хваробы і ўрэшце заявілі ёй, што ніякая медыцына не дапаможа. Яна, вядома, не пісала пра ўсё гэта на Беларусь у лістах, якія пільна правяраліся цэнзурай. Я прачытала пра гэта ў артыкуле яе сябра, ксяндза Яна Прышманта. Вядома ж, пазней яна магла распавесці яму ўсю праўду сама, тым больш, што тады жыла ўжо не ў Савецкім Саюзе, а ў Польшчы. Вось некалькі фрагментаў з лістоў сястры Ванды. Быў час, калі я адчувала сябе вельмі дрэнна, а цяпер па-рознаму, лепш і горш. Вельмі моцна сумую па вас. У сне вельмі часта размаўляю з маім найдаражэйшым Езусам, з братам і з табою, мілая сястра. Напэўна, і вы таксама размаўляеце з нашым Езусам пра мяне. Залатыя мае брацікі, сястрычка, дзякую вам, што вы мне дапамагаеце. Хоць мы і не разам, але душы нашыя заўсёды разам. І пакуль што гэтага нам хапае. Хто жыве ў працюнах? Любая сястрычка, калі сустрэнеш цётак Лёні і Яні, перадай ад мяне падзяку за памяць і дапамогу. Я заўсёды памятаю пра іх і ніколі не забуду. Абяцаю не забыць і пасля смерці.